Вітаю ўсіх слухачоў канала Культура. Ля мікрафона вядучая Алла Іванова. Летась адзначалася стагоддзе беларускага кінематографа, і ўсе аматары экраннага мастацтва добра ведаюць, што ля вытокаў яго стаялі два выдатныя рэжысёры – Юрый Тарыч і Владзімір Корш-Саблін. Так супала, што сёлета ў абодвух гэтых кінадзеячаў таксама юбілеі. У студзені было 140 гадоў з дня нараджэння Юрыя Тарыча, а 29 сакавіка 125 гадоў з дня нараджэння Владзіміра Корш-Сабліна. Гісторыкі і мастацтвазнаўцы не змаглі абмінуць гэтыя даты і прымеркавалі да іх тэматычныя выставы. Напрыклад, віртуальная экспазіцыя «Рэха пачаткаў» Юрый Тарыч і Владзімір Корш-Саблін, стваральнікі беларускага ігравога кіно, працуе ў Беларускім дзяржаўным архіве музея літаратуры і мастацтва. Юрый Тарыч не столькі ствараў унікальныя гісторыі на экране, але і натхняў новае пакаленне кінематаграфістаў. І можна сказаць, што менавіта пад яго ўплывам Владзімір Корш-Саблін зацікавіўся кінамастацтвам і звязаў з ім сваё жыццё. Вядучы навуковы супрацоўнік Беларускага дзяржаўнага архіва музея літаратуры і мастацтва Дмітрый Самахвалаў расказаў пра жыццёвы і творчы шлях Владзіміра Корш-Сабліна, пра яго фільмы, а таксама раскрыў іншыя звесткі, звязаныя з імем гэтага славутага кінамайстра. Добрый дзень. Добрый дзень. Дмітрый, вось 29 сакавіка адзначалі 125 гадоў з дня нараджэння знакамітага таленавітага кінарэжысёра Владзіміра Корш-Сабліна. Ён сапраўды неверагодны такі след пакінуў у нашым беларускім кінематографе. Ён лічыцца адным з заснавальнікаў, адным з тых, хто стаяў ля вытокаў беларускага кіно. Ну так, сапраўды ён стаяў ля вытокаў беларускага кіно, прычым ён тут і трапіў наогул кіно амаль што выпадкова. Ён паходзіў з тэатральнай сям'і, хаця ў тэатр прыйшоў дастаткова позна, як позна, яму было 16 гадоў, хаця зноў жа паходзіў з тэатральнай сям'і, але так атрымалася, што выхоўваўся ён разам з бацькам, а не з маці, а ось якраз такі сям'я маці была тэатральнай. І яго дзед Фёдор Корш, ён калісьці заснаваў асабліва драматычны тэатр у Маскве, і планавалася, што ён бы мог бы і з дзяцінства, там, скажем, малады Владзімір там хадзіць у тэатр, але так атрымалася, што выхоўваўся з бацькай, суадносна толькі калі бацька памёр у 16 гадоў, ён далучыўся да сям'і маці. І вось ён развіваў спачатку тэатральную кар'еру і ўзяў прозвішча Корш у 1923 годзе. У нас в архіве ёсць дакумент, які пра гэта сведчыць. І трымаўся гэтага прозвішча да 33 года, а потым зноў вярнуў сабе прозвішча Саблін, калі тэатр Корш быў зачынены ў Маскве. Ён тады стаў Корш-Сабліным, але падпісваўся толькі ў афіцыйных паперах, а, напрыклад, там у перапісцы, ці, напрыклад, калі звяртаўся да нейкіх людзей, ён усё роўна быў Владзімірам Владзіміровичам Коршам у першую чаргу. Так вось, ён далучыўся выпадкова да кіно. Так атрымалася, як гэта апісваў, там, напрыклад, беларускі даследчык Расінскі, сваячка яго маці, яна была жонкай Юрыя Тарыча, знакамітага як першага рэжысёра, які зняў першае ігравое кіно на Беларусі. І той амаль што выпадкова стаў яго памочнікам у першую чаргу. Пачалі здымаць крыху раней разам. Ну і акрамя таго, у нас вельмі рэдка ўзгадваюць, але там было яшчэ одно такое ключовае прозвішча тых, хто здымаў першы беларускі фільм «Лясная быль». Гэта быў Пыр'ю, знакаміты рэжысёр, які потым у 30-е гады зрабіў сабе самастойную кар'еру. Ну і Корш-Саблін ужо ў 30-е гады ён рабіў фактычна самастойную кар'еру ад Тарыча. Але ось самы першы фільм яны здымалі там у траіх фактычна. І Корш-Саблін ён якраз такі зіграў адну з такіх ключовых там роляў ад'ютанта. А потым уже калі адчынілася студыя Савецкай Беларусі ў Ленінградзе, ён адрозненне ад Тарыча, ён на сталае месца жыхарства пераехаў, а потым калі студыя перанеслася ў Мінск, ужо пасля вайны ён пераехаў і працаваў тут у Мінску. І тое, што ён стаў сталым рэжысёрам, ён доўгі час займаў пасаду мастацкага у першую чаргу кіраўніка. Ён заставаўся ключавым рэжысёрам, ён фактычна сам падбіраў, якія фільмы сабе браць, якія іншым. Гэта не заўсёды там усім падабалася, але тым не меней, вось сама атмасфера на студыі, яна доўгі час рабілася менавіта ім. Ну вось Владзімір Корш-Саблін, ён зняў наогул 10 каля 20 карцін, але толькі літаральна 5 з іх сталі такімі самымі знакамітымі, пра якія мы найлепш ведаем цяпер. Ну, першы такі фільм, які стрэліў, ён атрымаў усесаюзную такую вядомасць, гэта быў фільм «Шукальнікі шчасця». Ён выйшаў у 1936 годзе. Наогул быў прысвечаны не падзеям на тэрыторыі Беларусі, але крыху быў
звязаны з Беларусю. Гэта пра заснаванне яўрэйскай аўтаномнай вобласці і пра перасяленне на далёкі ўсход. Якраз такі многія перасяленцы яны паходзілі з тэрыторыі Беларусі. Фільм быў дастаткова папулярным. Потым яго такіх моцных фільмаў, здаецца, не было. І чаму я кажу, што яны не былі моцнымі? Яны не былі нават у той час вельмі моцна папулярнымі. Хаця на самой справе, калі сёння пераглядаеш, то ўсе яго фільмы, яно выглядае дастаткова нармальна. Мне прыходзілася сустракацца з думкай, што, магчыма, ён і не быў ужо такім супер-пупер таленавітым, проста яму пэўным ступені павезло, ён здолеў прыстасавацца і суадносна здымаў тэму ў час і гэтак далей. Аднак, на самой справе, калі сёння пераглядаеш там яго фільмы, мне, напрыклад, я не з'яўляюся кінамастаком, мне як гісторыку заўсёды вельмі цікава, там можна ўбачыць пэўную атмасферу свайго часу, там можна ўбачыць даволі таленавітых актораў. Ён, дарэчы, даў дарогу ў кіно многім людзям. Пісаў Наеўскі там для яго, пісаў музыку і гэтак далей. Многія беларускія, потым рэжысёры, акторы, кампазітары, яны павінны яму сказаць вялікі дзякуй, ён даў ім дарогу ў кіно. Яго знакаміты фільм «Чырвонае лісце». Фільм здымаўся ў 50-е гады, а наогул у 50-е гады са здымкамі было дастаткова цяжка. Там, я як разумею, з фінансаваннем увесь час узнікалі праблемы з падборам актораў і гэтак далей. А час быў яшчэ складаным па ідэалагічных прычынах, бо гэта такі пераход своеасаблівы. Ён быў прысвечаны падзеям на заходняй Беларусі. Там, скажам, такая тэматыка, яна, магчыма, магла б і не зайсці на агульнасаюзным узроўні, а для таго, каб фільм прыносіў прыбыткі, ён павінен быў ісці ва ўсіх кінотэатрах. Фільм, ён запамінаецца, як мне падаецца, якраз такі там быў зняты першы такі, як лічыць, эратычны такі момант. Клара Лучко, потым знакамітую ўжо актрыса, дарэчы, ён зноў жа даў ёй дарогу. Яна там здымаецца ў ролі Ядвігі, такой певічкі, якая ў пэўны момант абнажае там нагу. З пункту гледжання сёння часу, магчыма, гэта і не вельмі так эратычна. Ён не хацеў потым здымаць вось гэты эпізод. Ні ў якім разе з гэтага фільма залежаўся прыкладна на год, яго не паказвалі. Потым яго пераглядзелі ў Маскве і яму далі дарогу. Як кажуць, там ён зрабіў і касу, і ўсё астатняе менавіта з гэтага моманта. Хаця сам-то фільм цікавы. Вось увогуле Владимир Корж-Саблін, ён здымаў рознажанравыя фільмы. Гэта былі не толькі ідэалагічныя, не толькі дзе герой на першым плане, як, напрыклад, у фільме «Канстантин Заслонаў». Ёсць яго і лірычная камедыя «Моя любоў», напрыклад, фільм. У яго ёсць наогул выдатная не толькі там, скажем, камедыя. У яго ёсць проста такія жыццёвыя фільмы. Мне падаецца, самае галоўнае, што ён зарабіў. Ён здымаў ужо нацыянальнае беларускае менавіта кіно. Ён здымаў у тым ліку фільмы, якія сцэнарый пісалі Максім Лужанін, Кандрат Крапіва. Іншых ён прыцягваў. Ён браў там мясцовых, напрыклад, глебаў кампазітараў яго працаваў. Мясцовую ўжо з'явіліся там акторы і гэтак далей. І ён даў пачатак менавіта нацыянальнаму кіно. І гэтым ён якраз такі запомніцца ў першую чаргу. Можа прайсці там 100-200 гадоў. Яго будуць якраз прыгадваць як першага менавіта нацыянальнага рэжысёра. Да 125-годдзя Владимира Корж-Сабліна у Дзяржаўным архіве музея літаратуры і мастацтва створана віртуальная выстава. Раскажыце, калі ласка, пра яе. Па-першае, яна прысвечана не толькі Корж-Сабліну, яна прысвечана яшчэ і Юрыю Тарычу. Гэта было зроблена наўмысна, хаця з самага пачатку мы планавалі зрабіць толькі пра Корж-Сабліна. Чаму ж яно было зроблена наўмысна? Па-першае, гэта два заснавальнікі, і пра Юрыя Тарыча было б важна сказаць, таму што ў гэтым годзе таксама 140 гадоў з яго дня нараджэння. Па-другое, у нас ёсць пэўныя праблемы. У нас некаторы недахоп дакументаў. Пра Юрыя Тарыча большая частка дакументаў яны захоўваюцца ў Маскве. Тут усё зразумела, ён жыў у Маскве, калі ён памёр, то яго жонка перадавала дакументы ў мясцовыя архівы. Гэта менавіта недахоп дакументаў, ён прыводзіць да таго, што тэма амаль не даследуецца. Нам хацелася паказаць, што тыя дакументы, якія ў нас ёсць, можна выкарыстоўваць у даследаваннях. Яны, дарэчы, могуць быць цікавыя для простых людзей. Фонд асабісты Корж-Сабліна, ён складаўся яго жонкай Надзеяй Брыльянчыкавай праз некалькі гадоў ужо пасля яго смерці. Але дакументаў там не вельмі шмат, там всего 52 справы, прычым у кожнага кінарэжысёра гэта вось асаблівасць. У іх вельмі шмат альбомаў з фотаздымкамі з фільмаў. Гэта аснова такая дакументальная. Нам бы хацелася, каб ўсё ж такі былі нейкія такія прыватныя дакументы пра яго юнацтва. Іх існуе пэўны недахоп.
і якраз такі ў прадмове да ўставе мы пра гэта кажам. Але ў той жа час паказваем, што тыя дакументы, якія ёсць, яны шмат чаго могуць расказаць. Мы, дарэчы, запрашаем вас на наш веб-сайт, вы можете зайсці, там паглядзець гэтую выставу. Увогуле, вось як вы лічыце, чаму фільмы Корч Сабліна дагэтуль яны папулярныя, дагэтуль яны актуальныя і дагэтуль яны добра ўспрымаюцца гледачамі? А вось гэта на самой справе пытанне. Сапраўды яны ўжо такія папулярныя, сапраўды яны так выдатна гледачамі ўспрымаюцца. Справа ў тым, што ён быў першым, а быць першым у пэўнай ступені лёгка. Калі мы хочам даведацца пра беларускае кіно, хочам ці не хочам, мы пачынаем з Юрыя Віталійча і Корч Сабліна. Але трэба разумець, што ўсё ж такі час мяняецца. Мяняецца тэматыка, праблематыка. Маладым людзям можа быць і цікавае яно, але не заўсёды нават зразумелае часам. Ці можам мы, напрыклад, узяць там, скажам, кінасцэнарый стары, крыху яго адаптаваць і зноў зняць фільм. Мне падаецца, што не заўсёды. Пра віртуальную выставу, прысвечаную Юрыю Віталійчу і Корч Сабліну, і таксама чакаю нейкія пажаданні ад вас, слухачам радыёкультура. Па-першае, я б хацеў бы ўсіх бы слухачоў павіншаваць. У нас у мінулым годзе быў юбілей стагоддзя беларускага кінематографа. У нас у гэтым годзе юбілей двух знакамітых рэжысёраў-заснавальнікаў ігравога кіно. А ў наступным годзе будзе яшчэ юбілей стагоддзя першага беларускага кінафільма. Магчыма, нехта прапускае гэтыя святы, але мне падаецца, што яны дастаткова значныя для кожнага беларуса. Гэта якраз такі момант, калі мы можам згуртавацца і адчуць адзінства, таму што кінематограф гэта у тым ліку тое, што нас аб'ядноўвае. Глядзіце, зараз вельмі цяжка, напрыклад, сабе ўявіць сусвет ці, напрыклад, Беларусь без інтэрнэту. Калі вы заснаваўся беларускі кінематограф, гэта была падзея амаль такая ж. Мы з'явіліся ў гэты момант сучаснай нацыі для таго часу. І беларускі кінематограф ён зрабіў для таго, каб паказаць, што ёсць Беларусь, не меней, чым беларускай літаратуры, не меней, чым, напрыклад, іншыя нейкія плыні культуры, не меней, чым беларуская навука. Гэта частка нашай нацыянальнай памяці. А я толькі дадам, за сваё творчае жыццё Владзімір Корч Саблін не раз быў адзначаны ўрадам, узнагароджаны ордэнамі Леніна, кастрычніцкай рэвалюцыі, працоўнага чырвонага сцяга, ордэнам знак пашаны, прэміямі, а таксама медалямі. У 1935-м ён стаў заслужаным дзеячам мастацтва ў БССР, у 1955-м атрымаў званне народнага артыста БССР, а ў 1969-м народнага артыста СССР. Памёр знакаміты рэжысёр у 1974-м, пахаваны на ўсходніх могілках у Мінску. Праграму падрыхтавала Алла Іванова. Да сустрэчы праз тыдзень.